Вітаўт Вялікі. Чалавек, які стаў легендай. Легенда, якая ўвасобілася ў чалавека. Прычым яшчэ пры ягоным жыцці. Сёння, на жаль, хіба што адно літоўцы на поўніцу ўзнялі на штандар імя Вітаўта. Назваць хлопчыка Вітаўта сам там абсалютна нармальная з'ява. На жаль, у Беларусі гэта рэдкасць. І тым больш ва Ўкраіне. А дарма. Маштаб асобы князя сягаў далёка за межы сённяшняй Літвы. З вамі Кацярына Ваданосова ў серыі перадач ад кампаніі «Будзьма беларусамі» пра беларуска-украінскую гісторыю «Трызуб і пагоні». Тут мы разбіраем простыя, папулярныя, а часам складаныя і дыскусійныя кейсы нашай сумеснай гісторыі. Вітаўт нарадзіўся ў сям'і князя Кейстута. Язычніка. Больш за тое, ягоная маці, Берута, была паганскай жрыцай. Існуе нават легенда пра тое, што Кейстут літаральна выкраў яе ад свяшчэннага агню, які яна захоўвала. Магчыма, на гэтым палягае выключна утылітарнае, функцыянальнае стаўленне Вітаўта да рэлігіі. Будуючы касцёлы ці, напрыклад, даючы аўтакефалію літоўска-кіеўскай праваслаўнай метраполіі, каталіцтва і праваслаўе ён успрымаў як ідэалогію, як спосаб кантролю і спосаб уплыву. І, дарэчы, ён і ахрышчаны-то быў двойчы у праваслаўе і ў каталіцтва. І адсюль вынікае цэлы калейдаскоп ягоных імёнаў. Вітаўт, Вігант, Вітольд і Александр. Парам-парам-пам. Куды прасцей, у Вітаўта адносіны складываліся з нармальнай хлапчуковай справы, з вайсковай арганізацыі. Гэта быў яшчэ той час, калі манарх, калі ён таго хацеў, вядома, мог удзельнічаць у самой бітве. Ён мусіў трымаць сябе ў добрай фізічнай форме, скакаць на кані, фехтаваць, даваць рады ў вайсковых пытаннях, не пакладаючыся на ваяводаў. Ну, мала ці што можа быць. І Вітаўт усё жыццё вучыўся ваяваць. У літвінаў, у русінаў, у тэўтонцаў, у татараў. Кожная тактыка вайны была яму знаёмай, і ад кожнай ён браў, вычэпліваў тое, што мог скарыстаць для ўласнай перамогі. Лёс Вітаўта цесна спавіты з лёсам ягонага стрыечнага брата, Ягайлы. Яны былі літаральна ценямі адно аднаго. Яны ненавідзелі, ваявалі адно з адным, а потым мірыліся, складалі ўмовы, угоды, дзялілі землі і змагаліся спінай да спіны, як, напрыклад, пад Грунвальдам. Нягледзячы на тое, што Ягайла забіў у крэўскім замку бацьку Вітаўта, Кейстута, браты былі нібыта прырэчаныя заставацца адно з адным. Складаны клубок іх не заўсёды здаровых адносінаў – это лепшая ілюстрацыя таго, што адбывалася тады паміж Літвой, Польшчай і Русю. Ды, шчыра кажучы, не толькі тады. Эпоха Вітаўта прыпала на час, калі старадаўняя Русь з цэнтрам у Кіеве стала, па сутнасці, міфам, прыўкраснай легендай. І сваёй мэтай ён лічыў стварэнне новай імперыі ад Балтыкі да Чорнага мора, якая мела б не меншы геапалітычны ўплыў за колішнюю Русь. Менавіта за праўленнем Вітаўта вялікае княства літоўскае пераўтварылася ў найбольш буйную па памеры дзяржаву ўсходняй Еўропы. Дзяржаву, якая аб'ядноўвала народы рознага веравызнання, этнічнага складу, традыцыі. Падобнае аб'яднанне ў гісторыі і ў палітыцы мае хіба што толькі адну назву – імперія. А імперія значыць цэнтралізацыя. І, ведаеце, на месцах заставалася яшчэ шмат дробных удзельных князёў, якія былі схільныя чамусьці гнуць сваю лінію, займацца сепаратызмам. І таму Вітаўт замест кіеўскага, валынскага, новгарад-сіверскага, падольскага ды іншых княстваў проста стварыў правінцыі, як у старажытнай Рымскай імперыі, са сваімі старастамі. Але разам з тым Вітаўт ніколі не навязваў адзіную рэлігію ці адзіную нацыянальную ідэнтычнасць сваім падданым. Ідэя ягонай імперыі палягала на тым, каб там знайшлося месца і русіну, і жмудзіну, і татарыну,
і немцу. Цікавий факт. Білоруські татари ще про стагодзі пам'ятали Вітаўта, який запросив їх сюди, на гэтай землі, а своїх дітей, навіть прийнявши католіцтва, усе ще називали Вітольдами. Бачите, яка пашана. Варто повучиться. Усе своє політичне життя Вітаўт був вимушений маневрувати поміж Тевтонським орденом, Золотою Ордою, Польщею, Московією і навіть Римом. Запросивши крижаку на допомогу в війні з Ягайлом, ще в 1389 році Вітаўт, наприклад, потім замірився з Ягайлом і без тіні сумнення розбурив новозбудований німцями замок у Городні. Альбо, підтримуючи Тахтамиша, беглого хана, Вітаўт воював з Золотою Ордою, абсолютно не шкодуючи для гэтага ні літвінської, ні русінської криві. У Вітаўта не було постоянних союзників. Були постоянні інтереси. Realpolitik. Адзначився Вітаўт і будаўніцтвам. І не тільки храмів, а найперш військових фортецяў. Гэта былі не тільки резиденції у Луцку, Троках, Угародні, але і шэраг крепостяў на Чорноморському узбережжі поміж Дняпром і Дністром. Каравул, бар ці дашаў. І, дарэчы, фортеця ў Хаджубеі, будучай Одесі, таксама справа, калі не рук, то хаця б загаду Вітаўта. І ўсё гэта было задоўга да Кацярыны II. Дарэчы, першае выкарыстанне палявой артылерыі на тэрыторыі Ўкраіны таксама звязана з Вітаўтам. Гэта была бітва з татарамі на рацэ Ворскле ў 1399 годзе. У той бітве Вітаўт атрымаў страшэнную паразу. Як у кожнага сапраўднага палітыка, у яго былі і паразы, і перамогі. І можа быць, каб не параза на Ворскле, яму не давялося б потым ісці на мірныя ўгоды з палякамі. Ён, можа быць, захаваў бы большую самастойнасць, але каб не ўгоды з палякамі, не было б трыумфу пад Грунвальдам, дзе на адным баку ваявалі харугавы з Польшчы, Беларусі, Украины. Дарэчы, цікавый факт. Са жніўня 2020 года 40-я асобная артылерыйская брыгада сухапутных войскаў Украіны носіць імя вялікага князя Вітаўта. Ці дажывем мы да таго дня, калі беларускія вайсковыя брыгады будуць насіць імёны сваіх сапраўдных герояў? Вельмі хочацца ў гэта верыць. Дзяліцеся нашай інфармацыяй як у онлайне, так і офлайне. Ставце падабаечкі, падпісвайцеся на наш канал, распавядайце сябрам, знаёмым, незнаёмым, сваякам. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.